Добрый день, поважанае спадарства. З вами Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, цяперашнія чальцы народнага антыкрызіснага кіравання, а ў минулым супрацоўнікі адміністрацыі прэзідэнта Беларусі. Гэта Анатоль Котаў. Анатоль, добрый день. Добрый день, Юрий. И Артем Проскалович. Артем, прывітанне. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта учорашні фільм Лукашенко «Золотое дно», паказанае па YouTube-каналу «Нехта». Яго ўжо гэты фільм праглядзеў мільён чалавек, адзін з рэкордных паказнікаў для беларускага Ютубу. Але мы пагаворым пра змест гэтага фільма, пра тыя факты, якія ў ім прыводзяцца. Першае у меня пытанне такое вот про вашу былую службу. Артем, вот скажите, люди в администрации неяк вот абмяркоўвалі паміж сабой, вот что у босса столько резиденций, такі парк машин там, и такие самолеты, и сякі самолеты. Причем я думаю, что працавали же люди рознага ўзросту. Вы молоды человек, а працавали, видать, люди больш сталага ўзросту. Вот абмяркоўвалі неяк, а вот при Кебіще было так, а хтосьці, можа, памятаў, як при Малафееве было там, ці яшчэ при кімсьці. Вот это абмяркоўвалі? Не, спадар Юрый, не абмяркоўвалі. Тыя калектывы, у якіх я працаваў, яны заўсёды былі досыць маладыя. Там, напэўна, 40 год, гэта самому старэйшаму удзельнікам калектыва магло быць. І не абмяркоўвалі, у прынцыпе, гэта пытанне не стаіць. Якіхсьці карпаратываў, дзе таксама маглі б адкрыта дзяліцца сваімі меркаваннямі, таксама не было. Напэўна, гэта нейкі такі прызнак сістэмы, што такія пытанні не падлягаюць абмеркаванню. Хутчэй магло неяк абмяркоўвацца ці ацэньвацца з пункту гледжання датычнага да тваёй працы. Калі якісь рашэнні прымаюцца ў прававым полі, то гэта можна было ацаніць, абмеркаваць з калегамі, бо гэта непасрэдна датычыцца сваёй штодзённай дзейнасці. А хто на чым ездзіць, лётае, то есть, не, такое пытанне не паўставала. Магчыма, з-за таго, што, на жаль, гэта ўспрымаецца як само сабой разумеючыся. Анатоль, а вот як бы в таким международным плане, вот абмяркоўвалі, скажем, а вот у нашага там столькі резиденций, а у Путина там столькі, а у Януковича там Межигір'е, а вот, скажем, там у польскага прэзідэнта тое, там у Меркель сёе. Дарэчы, я вот чуў меркаванне про тое, что вот, скажем, в этой стужцы параўнанне з заходнімі, оно такое вельмі трапнае, калі показали, что Меркель, так сказать, царица Европы, гаспадыня Европы, мае кватэру ў шматкватэрным доме, там хацінку мае нейкую, 19 тысяч евро, это грош. Але, это заробок, а вот такой вот роскоши. То есть, вот это как-то обмяркоўвалі паміж собой, может, не специально, а просто как-то вскользь мог кто-то сказать, не? Шчыра кажучы, што такіх абмеркаванняў таксама адкрытых не было. Адзінае, што магу сказаць, што, канешне, вось тая рэзідэнцыя, якая на Карла Маркса, вось яе абмяркоўвалі як зусім дарэчную для правядзення розных міжнародных спатканняў, таму што гэта такі савецкі будынак, для якога, нават калі рамонт і дабраўся, то гэта рамонт, які падтрымлівае савецкасць у ім, і замежныя госці, акрамя, напэўна, кітайцаў, хіба што былі трохі здзіўленыя інтэр'ерамі, такое адчуванне, што
трапляеш у 70-80 гады мінулага стагоддзя, і нічога з гэтага часу не змянілася. Дываны чырвоныя, дрэва, ну і будынак, які ўжо там некалькі дзесяткаў год адпрацаваў без сур'ёзнай рэновацыі. Таму даюся ўзнакі, што гэта было не найлепшае месца для правядзення розных міжнародных сустрэч. Канешне, што у Лукашэнкі быў свой асобны кабінет, дзе ён увогуле аддзелены ад усяго будынку, туды асобны ўваход. І там, канешне, было трохі іначай, так, вось тая самая раскоша, якую мы назіралі учора у фільме Сцяпана Куціла. Але так насамрэч ніхто не праўнуў, можа быць, з таго, што гэта не прынята размаўляць на такія тэмы, у каго колькі рэзідэнцыяў, ну, прынамсі, у еўрапейцаў ці у тых самых кітайцаў, з якімі я меў дачыненне. Збольшага, ну, лічылася, што ўсё так ці інш належыць дзяржаве, і сапраўды гэта, ну, дзяржаўны маёнтак, калі і ён можа быць такім. Хаця вось Сцяпан Куціла добра паказаў, што гэта, ну, насамрэч фармальна толькі так, што гэта дзяржаўная маёмасць, насамрэч там права карыстання з гэтага мае толькі одна особа і прыбліжаная. Ось неяк так. А вот это, до речі, питання, якое вот ви вже знялі, і я так гляжу, і вот офіційна, скажем, там пропаганда, ці неофіційна, скажем, всякие жовті сливи і інші. Ну, вот есть якби две модели володання, скажем так. Одна модель – это такая, скажем так, классичная приватная власність. Ну, вот як у Януковича, он приватизовал Межигорье, и там за этими страусами, там, золотыми батонами, и все. Это его уласність. У яго, правда, потым яе адабралі, нацыяналізавалі, але гэта была яго ўласнасць. А умоўна кажучы, тыя же савецкія кіраўнікі, там, я не ведаю, Сталін, Хрушчоў, Брежнев, ну, ім як бы належала ўсё, але як бы атрымліваецца і нічога. Так вот, у Лукашэнкі гэта ўсё ж такі ягоная ўласнасць, ці гэта дзяржаўная ўласнасць, а сыдзе ён з пасады, скажем там, ну, уявім сабе, што ён не збяжыць з Беларусі, а, скажем, сыдзе в адстаўку будзе там, то што яму, уласна, вот з гэтага ўсяго будзе належыць, акрамя шпіца умкі? Артём. Ну, калі глядзець з правового пункту гледжання, то, напэўна, нічога не будзе належыць, толькі тое, што запісана пад фаміліяй Александра Григоровича Лукашенка ў адпаведных крыніцах дзяржаўнай рэгістрацыі. Але шмат якія аўтары, шмат якія эксперты, тыя, хто стаяў на чале з ім падчас прыходу да ўлады і былі паплечнікамі нейкі час яшчэ, увесь час гучыць тэзіс, што для яго няма адрозненняў паміж сваім і дзяржаўным. Фонды прэзідэнта, стыпендыі прэзідэнта, падарунак першакласніку ад прэзідэнта, гэта ж не са свайго заробка гэта ўсё робіцца. Калі б ён быў Білом Гейтсам, які прыдбаў свой набытак і мог утварыць нейкі вось такі фонд, то гэта было б натуральна. А так атрымліваецца, што бюджэтныя грошы, грошы падаткаплацельшчыкаў, няхай там грошы нейкіх вытворчасцяў, якія маюць большы доход і уліваюць гэтыя сродкі ў гэтыя фонды на падставе нейкіх правовых актаў аб абавязковых адлічэннях, яны ператвараюцца з агульных у нібыта яго асабістыя. Ну і гэта ж, напэўна, відавочна, што чалавек проста ахінуў сябе за дзяржаўны кошт
усімі гэтымі рэсурсамі, якімі з задавальненнем і, што відавочна, нерацыянальна карыстаецца. Адкрытыя дакументы аб тым, колькі гэтых рэзідэнцый. Але паўстае пытанне, а навошта столькі? А вот навошта столькі? Тым больш, што ён, магчыма, некаторыя нават увогуле не наведваеце раз на год. Для чаго яму гэта? Як вы мяркуеце? Ну, я думаю, што гэта рытарычнае пытанне. Ну, напэўна, падабаецца, ён можа сабе гэта дазволіць. Анатоль, все зараз натуральна параўноўваюць, так сказаць, з стужкай Навальнага пра палац у Геленджыку. З юрыдычнага пункту гледжання статус таго майна, той маёмасці, якое паказаў Сцяпан, асабліва, скажем, той там палац, які збудаваў Гуцэрыеў, і палац в Геленджыку, пра які Ротенберг сказаў, это маё. Владимир Владимирович тут ни при чем. Они подобные, як бы форма валодання, она одна і тая ж, ці іншая? Ну, хутчэй за ўсё так, і сапраўды, у чым розніца, трошки да вашага пытання да Артёма вярнуся, што ёсць тое, што належыць дзяржаве, а ёсць тое, што належыць прыватным асобам. І тое, што належыць прыватным асобам, хутчэй за ўсё у прыватных асобаў і застанецца. І ёсць яшчэ такая штука, яна якраз была выкарыстана на Ўкраіне, і чаму там сапраўды пачалася там нейкая мітусня вакол усіх рэзідэнцыяў былых украінскіх прэзідэнтаў. Справа ў тым, што ў адпаведнасці, не ведаю як з дзейным, але там 5-6 гадоў таму заканадаўствам Украіны зыходзячы прэзідэнт атрымліваў у пажыццёвае валоданне адну з дзяржаўных рэзідэнцый. І нават тое, што належала дзяржаве, яно фактычна пераўтваралася ў прыватную уласнасць зыходзячага прэзідэнта. Таму, калі гіпатэтычна паразважаць на тэму таго, што заўтра пэўная асоба зыходзіць з пасады, якую яна ўжо не мае права займаць, то нішто не забараняе гэтаму парламенту, які ёсць, прыняць закон аб тым, што 12-17 рэзідэнцыяў пераходзяць у валоданне былога адыходзячага кіраўніка дзяржавы. Такі сцэнар таксама нельга выключаць, таму што ён ужо быў выкарыстаны на Ўкраіне. Адно, што там гэта сапраўды датычылася усіх былых кіраўнікоў дзяржавы, і кожны адыходзячы з пасады прэзідэнта, колькі ўжо змянілася, атрымліваў у валоданне адну з дзяржаўных рэзідэнцыяў як такая мера забеспячэння жыцця былога кіраўніка дзяржавы. Таму тут розныя сцэнарыі, і таксама у беларускай гісторыі нельга было б выключаць, калі б мы разважалі, не ведаю, год таму аб нейкім мірным транзіце ўлады. А тое, што зараз, тое пытанне, якое вы задалі, насамрэч, гэтая схема, яна вельмі падобная, калі атрымліваецца над прыватнай уласнасцю усталёўваецца беспалётная зона, і ахоўвае служба, якая ахоўвае кіраўніка дзяржавы. І гэта мы пабачылі і ў стужцы Навальнага, і ў стужцы Сцяпана Пуцілы. У гэтым сэнсе мы з усходнімі суседзямі вельмі добра капюем нейкі свой досвед, абменьваемся, як хунце дапамагчы добра жыць. На жаль. Артём, я, напрыклад, не ўбачыў у гэтым фільме, я думаю, што і многія не ўбачылі, як не дзіўна, грошай. То есть ёсць будынкі, ёсць машыны, ёсць там нейкія пер'я, алоўкі за $1000, але это не грошы.
А вот што вядома пра грошы? Ці ёсць у Лукашэнкі нейкія грошы, якімі, па-першае, ён можа распараджацца, а па-другое, ну вот, скажем, грошы-то это не дзяржаўная, можа быць, уласнасць. Грошы это сваё. І калі нават, так сказаць, жыццё ў яго складзецца па-рознаму, інакш, то ці ёсць у него грошы? Я не ведаю. Ён увесь час адказвае, што калі знойдзеце, то можаце забіраць. І я думаю, што дастаткова вакол яго людзей з экспертным досведам, якія патлумачылі яму, як схаваць ягоныя грошы. І таму у свеце ёсць шмат інструментаў, каб зрабіць свае грошы нікому не бачнымі. Вось першае, што для яго важна, гэта ўлада, і ўлада, якая абстаўлена вось усімі гэтымі пер'ямі, усім гэтым золатам, каб людзі, ведаеце, гэта, ну, такі менталітэт, можа славянскі, можа савецкі, каб было чыстенька, акуратненька, дорага-багата, каб усе гэта бачылі, што там унутры, не мае значэння, галоўнае, што звонку ўсё нібыта прыстойна. Вось. Але Сцяпан затронуў гэтую тэму, і ну, тут можа больш эксперты эканамічныя, якія могуць патлумачыць усе гэтыя пераходы, калі ёсць бізнесы ў краіне з выключнымі для сябе неабмежаванымі магчымасцямі, то гэта наводзіць на думку, што прыбытак гэтых кампаніяў, ён можа потым за межамі Беларусі размяркоўвацца так, як патрэбна. Тым больш, што шмат з гэтых кампаній яны не беларускія. Анатоль, а вот ваш народное антыкрызіснае кіраванне, вы неяк не цікавіліся ввогуле, а як казаў Казулін, где деньги, Саша? Вот дзе ён можа іх трымаць? Наколькі я разумею, што на захадзе, відаць, вельмі складана, таму што весь час сёння ёсць санкцыі, заўтра няма, і все эти санкцыі, в тым ліку і фінансавыя, это што? Россия, Сербія, Арабскія Эміраты, дзе яны могуць быць, эти грошы? Ну, ведаеце, я б не хацеў тут разважаць і гадаць проста, дзе гэтыя грошы шукаць. Адзінае, што магу сказаць, што вось нават сам Сцяпан Куціла, ён сказаў, што гэта толькі пачатак працы, і будуць наступныя фільмы таксама пра грошы. І дакладна ведаю, што даследаваннямі займаюцца розныя, так бы мовіць, ужо групы у Беларусі, у Расіі, у Польшчы, у Літве, якія вось заняліся гэтым самым цікавым пытаннем, дзе трымае грошы вось тая ўлада, якая ёсць у Беларусі. Таму што насамрэч, ну, мы бачым, што нават па гэтых інтэр'ерах, якія паказваліся, хаця, ну, дзякую Сцяпану Куцілу, што ён зрабіў такі адзіны фільм, такую добрую кампіляцыю з тлумачэннямі і новымі там награннямі, размовамі з былымі супрацоўнікамі, якія малі дачыненне да будовы ўсіх гэтых інтэр'ераў. Бачым, што грошы, канешне, павінны быць, таму што чалавек, які любіць жыць вось у такіх дзіўных інтэр'ерах у стылі, там, не ведаю, агратрэш з золатам, ну, ён павінен проста недзе мець, таму што, ну, гэта ўжо, ну, выдае проста з галавой, што калі ты любіш, не ведаю, сядзець на залатым унітазе, то, значыцца, недзе там трымаеш добры залаты запас, не толькі каб на ім пасядзець і, ну, зрабіць свае фізіялагічныя патрэбы. Наступнае пытанне, это якое зараз, магчыма, всех больш цікавіць. Это як бы рэха гэтай стужкі, як
яго ўспрыме грамадства. Але ў мяне да вас больш можа вузкае пытанне, як успрымуць чыноўнікі? Вот беларускі як бы кантэкст ён такі, што ўвесь час з высокіх трыбун гучыць у нас самы чесны прэзідэнт, чыноўнікі не павінны нічога браць, нічога красці. В этом, дарэчы, контраст, скажем, з той же Россией ці з Украины, дзе чыноўнікі спокойно ездзяць в Куршавель, так сказать, адкуль у них грошы? Ну, адтуль, как казаў Кадыров, Аллах дает, знаешь. Вот. И там это как бы, ну, нормально, ну, не то, что нормально воспринимать, ну, как бы, такое жыццё, не мы такие жыццё такое, як той казаў. Вот. А у Беларуси, не-не-не, никто никуда там построил будыночек в Дроздах, вот. И тут вот им показывают вот такое все. Это вот как бы людей можно уразить, каких-то чиновников. Те они и так все ведают, так сказать, ну вот как вы ободва рассказываете, что это не тема для меркования. А может вот зараз стане темой, вот может быть стане у парадку дня. Особливо, ведаете, ну вот скажем, по аналогии с Россией. У нас часто люди глядят, а что в России? Вот там как бы скандал з'явіўся за гэтага фільма вакол палаца в Геленджику. Ну и у нас чиновники так само могут. Вот оно як насамрэч. Ці так не будзе, Анатоль? Ну, шчыра кажучы, магу прагназаваць, што фільм Навальнага, стужка Навальнага выклікала больш размоў у калідорах беларускай улады, чым іх выклікае стужка Сцяпана Пуцілы, потому что просто фільм Навальнага трошки у двукосе так лягчэй абмяркоўваць у голас. Тое, што будуць шаптацца на калідорах, гэта сапраўды так, і хаця хутчэй за ўсё будзе абмяжоўвацца адзіным пытаннем. А ты бачыў учора у Ютубе? Ну, бачыў, ну добра. Пойдзем нешта, паразмаўляем аб надвор'і. Ось, можа, будуць размовы каля будынку, такая ёсць практыка, калі усе трохі пужаюцца размаўляць аб нечым такім адчувальным у межах будынку, дзе працуеш, можна пайсці на такі спацэрак, пагуляць вакол будынку, але з вельмі давернымі сябрамі. Ну, будзе цікава, хаця вось нейкага такога калектыўнага голасу, хутчэй за ўсё мы не пачуем, але тое, што вось гэтая стужка падштурхне да таго, каб задумацца, а дзеля чаго мы сядзім і паміраем пад стосамі папер у малых кабінетах і увесь час боимся того, что нас там посадят, схопить за руку, обвинуватить у чым-небудзь, потягнуть до отказности за то, что сами доручали робить. Яна, вось гэтая думка, яна будзе свярбіць усё цяжэй і цяжэй, потому что вось насамрэч стэрэатып, нягледзячы ни на что, аб тым, что вось там усе бессярэбранікі і нічога няма, ён, канешне, ўсё ж таки існуе не таму, што людзі не бачаць таго, што наўкола адбываецца, а з прычыны таго, што так больш камфартова. Гэта тая самая зона камфорту, якую вельмі, ну, псіхіка для цябе стварае. Вось я не бачыў, не чуў, значыць, гэтага няма. Лукашенко кажа, што ў яго нічого няма, акрамя краіны. Ну, значыць, так ёсць і насамрэч. Кажа, што калі сыдзе, гэта ўсё застанецца вось, ну, абстрактнаму народу Беларусі ці новому нейкаму прэзідэнту. Значыцца, так і будзе. І застанецца там насамрэч няшмат, ну, што ось ведаюць амаль усе
про рэзідэнцыю адміністрацыі, палац незалежнасці, ўсё астатняе яно ніколі не было так сабранае у одной стужцы і канцэнтравана паказаныя гэтых 17 рэзідэнцыяў, які на працягу года так сапраўды цяжка наведаць. Напрыклад, там у маскоўскай у рэзідэнцыі, якая ёсць у Расіі, там у Салтыкоўцы, то ён, здаецца, увогуле ніколі не бываў, яна проста ёсць, і яе спрабавалі прадаць ужо колькі год, і гэта ўсё не атрымліваецца. Это ўсё просто паказвае нейкую запамежную раскошу, якая так насамрэч не патрэбная, нейкія такія, ведаеце, егіпецкія ці фараонскія замашкі. Артём, мне калісьці нябожчык Павел Шарамет распавядаў, ён калі жыў у Москве, часта ездзіў у Беларусь, калі мог. И часто ездил с белорусскими чиновниками, оказывался в цягніку. И кажа, забавно, кажа, еду з Менску у Москву с чиновником, и у яго в адмысловым таким пакете вельмі дарагі строй, костюм, баксов за 500 или за штуку. Он его везе в адмысловым пакетику, и перед Москвой, апранается. Бо з москвичами треба апранацца так. Он так не ходит, он в таким строе не ходит по Менску. Але для Москвы надо так, потому что Москва – это ўзровень. Такая довольно забавная ситуация. Так белорусские чиновники, яны хотели б жить, як московские, украинские коллеги, те, як, умовно кажучи, там, я ведаю, польские, немецкие, які так не, там няма такой, так сказать, Vanity Fair, так сказать, кірмаша словолюбства, так сказать. Они б хотели жить так, як в Европе чиновники, ці так, як тыя людзі, якія там в Москве, в Киеве. Мне складана адказваць за ўсіх чыноўнікаў. По сабе могу сказаць, што адзінае, чаго хацелі б чыноўнікі, гэта каб да іх ставіліся з павагай і праца была аплачана настолькі, наколькі яна налагае на іх адказнасць, тыя звышпатрабаванні насамрэч штодзённыя, і акрамя тваіх непасрэдных нейкіх яшчэ абавязкаў ты павінен месці фарбаваць, выказваць пазіцыю, адстойваць яе і гэтак далей. Нібыта ўсё гэта на цябе налагае твоя пасада. Хаця насамрэч гэта зусім не так, і гэта не вынікае ні з заканадаўства, ні са здравага смысла. Ніколі я не чуў такого, што вось там у Расіі ці там у Нямецчыне. Мне падаецца, што тыя беларускія чыноўнікі, якія маюць магчымасць параўноўваць, яны параўноўваюць не свой, і тыя, якія сапраўдныя чыноўнікі, якія думаюць аб дабрабыце краіны, аб дабрабыце людзей, яны хацелі б жыць так, як чыноўнікі там ці там, але з пункту гледжання таго, як жыве і ўсё астатняе грамадства. Мець нейкія свабоды, мець нейкі гонар чыноўніцкі, ганарыцца сваёй пасадай і разам з тым атрымліваць той заробак, які адпавядае тваёй кваліфікацыі і той працы, якую ты кожны дзень выконваеш. Мне здаецца, што сістэма проста-напроста яна, зноў жа такі, яна неяк так пабудавана, што ў цябе проста не ўзнікае такіх пытанняў, што вось як жыве нехта, вось той жыве лепш, а той жыве горш. Можа, у кагосьці гэтыя думкі ёсць, але яны ўсе абмежаваны, напэўна, нашай знакамітай планкай па 500, і табе яе так укладаюць, што калі ты
жывеш трошкі лепш, чым па 500, ты, ну, то ўжо і дастаткова, не будзем глядзець. Будь счастлівы. Ну вот Анатолий уже сказаў, што яго прагноз, рэакцыя чынавенства, у тым ліку і ў адміністрацыі прэзідэнта, не кажучы уже там пра советы ці там выканкамы нейкія, пошушукаюцца. Вот, да, глядзеў, вот. І это все, ну вот у нас працягваецца размова, а вот калі раскол, калі... Вот на ваш погляд, гэтая стужка можа как-то подштурхнуть людзей, да, вот я кажу менавіта пра чыноўнікаў, што вот это все так несправядліва, ці все-таки, як сказаў Анатоль, ну, пошушукаюцца, ну, это вот тема. Вчора там абмяркоўвалі, скажем, палацы Путина, сёння вот это, и все, не? Я скажу так, что чиновник это просто человек, и у кого-то это вызове зайздрасць, у кого-то это вызове думки об нейкім ориентиру для своей карьеры и развития, и будут думки об тым, что мне трэба оказаться недзе там, каб хоць трошки гэтага атрымаць. А у кагосьці вызове злосць, а у кагосьці адкрыюцца вочы на праўду, тому что зноў-таки вяртаючыся до свайго тэзісу, з-за таго, што ніхто гэта не абмяркоўвае, з-за таго, што гэта нібыта натуральна, нібыта праведзена праз заканадаўства, нібыта ўсё адкрыта і належыць Беларусі. Тут каштоўнасць фільма ў тым, што яна выкрывае менавіта тая падача, што так, яно-то запісана на Рэспубліку Беларусь, але карыстаецца ўсім гэтым адзін чалавек, ці чалавек і яго сям'я, ці невялікае кола тых, хто мае да гэтага дачынення. І ва ўсяго чынавенства гэта вызаве тыя рэакцыі, якія можна вызваць у любога простага чалавека. Тут якіх-то нечаканасцей не можа быць, мне здаецца. Аб гэтым трэба казаць, і добра, што, як зноў жа такі Анатоль адзначыў, што для кагосьці гэта будзе навінка, але чынавенства, напэўна, мала для каго. А для каго-то проста гэта такая добрая кампіляцыя, каб яшчэ раз падумаць, а што ж мы тут усе робім і для каго і для чаго? Для беларускага народа ці для дабрабыту некалькіх асоб? Ясно, добра. Дзякуй вялікі Артём, дзякуй вялікі Анатоль. А за далейшым развіццём, у тым ліку і гэтай тэмы, нашы гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў Тэлеграме Свабоды. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.